Дара Павел, што такога здарылася, што Украіна так радыкальна памяняла сваё стаўленне да беларускіх дэмакратычных сіл, да Святланы Ціханаўскай, заўважыла, і сёння Зеленскі так сардэчна вітаў яе на саміце? Сапраўды, гэта гістарычныя 2 дні. Візіт Святланы Ціханаўскай, прадстаўнікоў кабінета і дэмакратычных сілаў у Кіеў і прыём на самым вышэйшым палітычным узроўні. Але гэта не пратакольная з'ява, гэта сапраўды вельмі моцны палітычны сігнал рэжыму Лукашэнкі, што прэзідэнт Украіны, улады Украіны прызнаюць Ціханаўскую, яны не прызнаюць Лукашэнка ў якасці прэзідэнта, яны бачаць партнёрам дэмакратычнай сілы Беларусі і адначасова вераць у дэмакратычныя перамены ў нашай краіны. Што здарылася? Ну, я думаю, што мы разумеем, што ідзе вайна, і Украіна заўсёды засцерагалася таго, што можа адбыцца напад з тэрыторыі Беларусі і спрабавала, магчыма, дамовіцца з Лукашэнкам, чтобы ён чарговы раз не прадставіў тэрыторыю Беларусі для агрэсіі, як гэта было ў 2022 годзе. Але Украіна, па-першае, зразумела, што Лукашэнку верыць нельга. Ён працягвае дапамагаць агрэсару ў розных сферах, і паветраная прастора, дроны, якія ляцяць, забеспячэнне, каб яны пралеталі. Гэта вытворчасць узбраення, якія перадаюцца расійскай арміі. Гэта правакацыі на мяжы, якія адбываюцца. Гэта адбылося таксама і выкраданне украінскіх дзяцей, дэпартацыя украінскіх дзяцей. Украіна стала больш моцнай. Украіна сёння становіцца лідарам у Еўропе, і яна бачыць вайсковую сілу. Вось учора міністр замежных спраў Сібіга сказаў, у нас 1 мільён чалавек армія. Гэта самая моцная армія ў Еўропе. І па што далей дамаўляцца з Лукашэнкам? Ці ўвогуле яго варта баяцца? Не. І Украіна выбірае дэмакратыю, бо яна сама будуе дэмакратыю. Разумее, як гэта цяжка. Украіна выбірае тое, каб Беларусь была незалежная, бо яна вядзе барацьбу за незалежнасць, ведае, як гэта цяжка. Але яна разумее, што толькі дэмакратычная, незалежная Беларусь не будзе пагрозай нацыянальным інтарэсам Украіны. Беларуская паветраная тэрыторыя, прастора паветраная дагэтуль выкарыстоўваецца Расіяй для удараў па Украіне. Вось апошні жудасны удар 24 траўня, самы вялікі за ўсю, самы маштабны за ўсю гэту поўнамаштабную вайну, ён таксама адбыўся з выкарыстаннем паветранай прасторы, так? Вы займаецеся прафесійна зборам доказаў злачынстваў рэжыму Лукашэнкі, соўдзелу ў злачынствах агрэсіі супраць Украіны. Як вось абмеркаванне гэтага трэку і перспектыва прыцягнення да адказнасці Лукашэнкі, ягоных чыноўнікаў разам з расійскімі чыноўнікамі выглядала сёння і ўчора ў Кіеве? Гэта была галоўная тэма перамоваў, адна з галоўных тэмаў, і з міністрам замежных спраў Украіны, і сёння з прэзідэнтам Украіны. Мы прадставілі 3 накірункі адказнасці Лукашэнкі. Першае – гэта стварэнне спецыяльнага трыбунала адказнасці за агрэсію. І тут мы ведаем уже абсалютна афіцыйную пазіцыю Украіны з улікам тых зменаў, якія ўдалося ўнесці ў дакументы аб стварэнні спецыяльнага трыбунала. Па-першае, Лукашэнка не будзе мець імунітэту, можа праводзіцца расследаванне і рыхтавацца абвінавачваючае заключэнне. І па-другое, Украіна лічыць, а можа это самае галоўнае, што сярод тых, хто павінен быць пакараны за акт агрэсіі, апрача расійскіх высокіх службоўцаў, павінен знаходзіцца Лукашэнка. Таксама украінскія дзеці. Мы вярнуліся да гэтай тэмы, ведаеце, што мы перадалі шмат доказаў вывазу украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый у Беларусь, дзяцей-сірот, якіх пазней таксама перавозіў Расійскую Федэрацыю. І тут Украіна дасць даручэнне свайму паслу ў Нідерландах, які з'яўляецца прадстаўніком пры міжнародным крымінальным судзе, лабаваць неабходнасць уключэння больш актыўна ў расследаванне менавіта беларускай сітуацыі з украінскімі дзецьмі і лабаваць, каб ордэр на арэшт быў выдадзены таксама Лукашэнку. Трэці накірунак, гэта ўжо тычылася нас, беларусаў. Я прасіў прэзідэнта Украіны, каб яны, як новы член міжнароднага крымінального суда, падтрымалі расследаванне ў справе злачынству супраць беларускага народа, злачынству супраць чалавечнасці, бо яно ж факты, якія мы збіралі, звязаны з дэпартацыяй. І якраз з 2020 года десяткі тысяч беларусаў вымушана уязджалі, уцякалі пад рызыкай затрымання, арэштаў, рэпрэсій ва Украіну. Так што тут Украіна магла таксама даць такі прыклад для еўрапейскіх краін. Вось гэты візіт, мне здаецца, вось у гэты момант вельмі важны, бо і Украіна дае таксама сігнал еўрапейскім партнёрам. Сёння былі паслы ўсіх еўрапейскіх краінаў, G7. Яны пабачылі, што Украіна як лідар стаіць на баку дэмакратычнай Беларусі. Гэта таксама для нас аргумент лабаваць і ў Брусэлі, і еўрапейскай сталіцы. Так. Я ведаю, што падчас гэтага візіту адбылося 2 закрытыя спатканні, размовы Святланы Ціханаўскай і прадстаўнікоў беларускай дэлегацыі з беларускімі добраахвотнікамі, ваярамі, якія абараняюць Украіну. Чаму гэтыя спатканні былі закрытыя менавіта? І
ці ёсць нейкія справы, тэмы, які можна было б прыадхіліць, і ввогуле, як выглядала атмасфера на гэтых спатканнях? Ну, вось только што, вось мы стаім каля будынку, дзе будзе знаходзіцца місія дэмакратычнай Беларусі. Дарэчы, тут прысутнічалі падчас адкрыцця афіцыйныя прадстаўнікі МЗС Украіны. Так што вось адкрываецца пасольства Беларусі ў Украіне. І была сустрэча з добраахвотнікамі. У меня ўжо другая нават, і Светлана Ціхановская сустракалася. Чаму? Ну, па-першае, бяспека гэтых людзей. Это важна. Другое, ёсць таксама вельмі далікатныя пытанні, якія не можна выносіць у паблік. Але прэзідэнту Украины мы обозначили проблему, связанную с легализацией, вырашением социальных проблем тех белорусов, которые воевали и протягивают воевать на боку Украины. И президент сказал однозначно, гэтые пытания повинны быть вырашены. Да, есть проблема, что Беларусь у законодаўстве Украины успрымаецца як краіна-агрэсар, ну, это факт. Прабачце, это не наша вина, вина Лукашенко. Але тут ён сказал, мы павінны быць на баку тых, хто змагаецца за свабоду Украіны. Дарэчы, таксама была сустрэча з коордынацыйным штабам, які займаецца абменам палоннымі. Яны нас паінфармавалі, што на тэрыторыі Беларусі 6 лагероў, дзе знаходзяцца украінскія палонныя. Вось беларусы пра гэта ведалі? Я думаю, што не. І што рэкрутавалася ў расійскую армію 2800 74 грамадзяніна Беларусі. 444 загінулі. Гэта пушачнае мяса, як яны сказалі. Іх кідаюць адразу на мясныя штурмы. Павел, прабачце, я ведаю, што вы сёння размаўлялі, была размова, так. Ваша размова, Светлана Ціхановская, і ваша была размова з адным з беларусаў. З трыма беларусамі, якія воевалі за Расію, але трапілі ва ўкраінскі палон. Як выглядала гэта размова? Гэта нейкая сенсацыя проста. Вы фізічна размаўляеце гэта па інтэрнэце, як гэта выглядала? Гэта была праз Zoom, сувязь, і у нас было право задать им пытанне. Это прапанаваў украінскі бок, и это, я скажу, такая была цікавая, даволі эмацыйная размова. Мы пыталіся, па што? Чаму? Вы, грамадзяне Беларусі, што нам зрабіла Украіна, украінцы? Чаму вы рэкрутаваліся ў гэтую расійскую армію і пайшлі забіваць украінцаў? Па-першае, адзін асуджаны былой, адзін сказаў, я пайшоў у военкомат, і сказаў, я пайду падпісваць военны контракт у Расійскую Федэрацыю. Он пайшоў у беларускі военкомат. Уяўляеце? Куды Хрэнін глядзіць? Я хочу запытацца ў міністра абароны. Куды глядзіць Муравейка? Фактычна, Міністэрства абароны Беларусі спрыяе таму, каб грамадзяне Беларусі рэкрутаваліся і ішлі ваяваць супраць Украіны. А ведаеце, якая мотивация? Грошы. І ўсе яны з Гомельскай вобласці. Сказалі, нема грошай. Это дзе хвалёныя заробкі, які нам распавядае Лукашенко, што беларусы гатовы ісці, здзяйсняць злачынствы супраць суседняга краіны. І яшчэ фактычна могуць быць у кожны момент забітымі. Вялікі дзякуй, спадар Павел. Сябры, я нагадаю, што са мною размаўляў, вынікі двухдзённага візіту падсумоўваў я разам з намеснікам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павлам Тушкам. Як мы бачым, праца фактычна толькі пачынаецца, і перад намі вырашэнне шэрагу праблемаў, у тым ліку вельмі практычных, якія тычацца ў тым ліку беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне.